Жанчына. Калі вымаўляеш гэта слова, уяўляеш яе прыгажосць, дабрыню, пяшчоту, міласэрднасць, цярплівасць, мудрасць. Яна любімая дачушка, жонка, маці, бабуля. Быць жанчынай нялёгка і адказна, але яна моцная духам, і ёй усё па сіле. І гэта датычыцца нашых беларускіх жанчын. А нашы беларускія жанчыны імя сваё і гонар берагуць, і ганарыцца імі ўся краіна. Каханне, дабрыню яны нясуць. На іх плечах сям'я і гаспадарка, а рукі не баяцца цяжкіх спраў. Яны ўрачы, вучоныя, даяркі, і Бог ім прыгажосць падараваў.